Часу до часу споткаюся з мужчинами вашого возрасту. Не было мозгов и презервативов, простите за откровенность. Може атрымаецца фігня нейкая, но прынамсі будзе весела. Ты смеешься, а мне не смешно. Бок мы што, канкурэнткі патэнцыйныя? Усіх вітаем, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст «Дошкі-маткі». У камандзе дачок, як заўсёды, Дар'я Гардзейчык. А у камандзе матак Ірына Новік. Вітаю вас. Дарэчы, я зараз успомніла, што гаспадарыня Ірыны пару раз падыходзілі, ці яна краем вуха чула кшталту: «А, дошкі-маткі, гэта той падкаст, які вы вядзеце са сваёй дачкой». Цікава, што у іх ніяк не закраліся ніякія смутныя сумневы, што у нас розныя прозвішчы, і я да сваёй як бы маці звяртаюся спадарыня Ірына. Ну, гэта цалкам нармальна. Я вучылася ў школе, дзе моя мама працавала выкладчыцай альбо дырэктаркай. І калі я казала на яе мама, мяне ўсе саромілі і казалі: «Трэба казаць Таіса Мікалаеўна». І я цалкам прывыкла так казаць і на людзях заўсёды казала. Таму вось людзі з такой сацыялізацыяй, як была ў мяне, цалкам маглі падумаць, што ты моя дачка. Ну, а прозвішча ў жанчын гэта справа такая часовая. Сёння адно, заўтра другое. А я ведала і мужчын, якія прозвішчы мянялі. Тым больш. Але звычайна для таго, каб іх зноў пачалі пускаць у казіно. Іншых прычын я не ведаю. Тым часам я тут зараз у вышыванцы. Я ў ёй ужо калісьці была ў мінулым сезоне. Чаму? Таму што мы з вами будзем размаўляць пра каштоўнасныя трансфармацыі, як звычайна, і пра тое, як змяняецца жыццё людзей, пра якіх раней казалі: «О, ну ўсё, ўжо пенсія», а зараз яны мусяць сябе пераадкрываць па 10 500 разоў. Скажыце, калі ласка, спадарыня Ірына, быў у вас у жыцці такі час, калі вы зразумелі, што штосьці кудысьці ідзе не туды, і вам трэба зараз пераабуцца ў палёце і змяніць вектар сваёй дзейнасці? Такі час у мяне ў жыцці пастаянна. Па-першае, а па-другое, такі час настаў менавіта зараз, калі не толькі мне, таму што я шалёная, у мяне мазгі перакручаныя, а многім, вельмі многім, і нават, можа, усім людзям, каму вось 50+, альбо нават трошкі мінус, варта задумацца над тым, якое жыццё яны жывуць, і ці будзе патрэбна вось тое, што яны робяць зараз, праз некалькі гадоў. Я бы сказала, што у мяне яшчэ не такі, канешне, вялікі жыццёвы досвед, але ўсе мае нейкія трансфармацыі, кшталту працавала на адной працы, сышла на іншую, займалася аднымі справамі, пачала займацца другімі, яны адбываліся неяк інтуітыўна, то бок не было такого моманту, калі я села і падумала: «Блін, мяне не задавальняе гэтая праца, хачу іншую». Ці я села і такая: «Не, вось мне не падабаецца гэта напрамак дзейнасці, хачу іншую». Мяне проста заўсёды так бывала, што я рабіла тое, што мне падабаецца, і не рабіла тое, што мне не падабаецца. І вось так праз пару крокаў мы дайшлі да той кропкі, дзе зараз знаходзімся. Але слухай, ну я хочу пра што сказаць, чаму не толькі для цябе персанальна, ці для мяне персанальна зараз гэта важна. Заўсёды такія вялікія перамены сацыяльныя, яны звязаны не з тым, што я ці ты хочам ці не хочам, а хутчэй за ўсё з эканамічнымі зменамі. І вось тое, што зараз людзі дарослыя павінны пераглядаць сваё жыццё, звязанае таксама з эканомікай. Ну як ты думаеш, чаму некалькі гадоў таму ў Беларусі падвысілі пенсійны ўзрост? Калі б было ўсё так, як некалі абяцалі за савецкім часам, я б уже праз паўгады мела сесці на пенсію і там гадаваць кабачкі на лецішчы. Але, бачыш, я мушу сказаць: «О, нет, пенсіі няма і не будзе, і я мушу ізноў стаць маладой». Па-першае, таму што няма і не будзе пенсіі, а па-другое, таму што на тыя вось 90-е прекрасныя, пра которые мы ўжо 100 разоў гаварылі, прыпадае дэмаграфічная яма. Там не нараджаліся дзеці, там быў спад нараджальнасці. І вось яны б, калі б нарадзіліся, то мелі б сёння працаваць і на маю пенсію зарабляць. Але яны не нарадзіліся, на маю пенсію ніхто не зарабіў, і як бы мала таго, што маю пенсію, сёння няма каму прыходзіць на працоўныя месцы. І дзяржава як бы з аднаго боку кажа: «Ой-ой-ой, трэба падняць пенсійны ўзрост», а з іншага кажа: «А вот вы, те, каму 50 там і больш, вы, калі ласка, зрабіце выгляд, што вы ізноў маладыя, асвоіце новую прафесію, бо ваша ўжо нікому не патрэбна, і прыйдзіце, калі ласачка, і папрацуйце». І то бок, разумееш, вось мы з табой на рынку працы аказваемся на адным некім, ну, на адной пазіцыі, то бок нас з табой аднолькава будзе разглядаць працадаўца. То бок мы што, канкурэнткі патэнцыйныя? Слухай, так.
Не толькі за кошт таго, што я ад часу да часу спаткаюся з мужчынамі вашага ўзросту, спадарыня Ірына. О, боже, так, прекрати, пожалуйста, вот это вот. Все, прекращаю. Больше никаких претензий на мужчину взрослого спадарыни Ирины. Так, все мужчины взрослого спадарыни Ирины, которые там, до которых заляцается Даша, коли ласка, изменяйте фокус уваги. Пишите ваши листы на адрес академика Королева. Мы прочитаем их у прямым эфире. Да-да-да. И фоточки шлите. Ну, я тут можу сказаць, што вы, спадарня Ірына, вельмі смелы чалавек, таму што вы у глыбіні гэтай дэмаграфічнай ямы нарадзілі аж 2 дзяцей. Ну, не было мозгов и презервативов, простите за откровенность. Ну, як бы так, прикладно. Это я трошки так, конечно, передергиваю, да. Но... Девушки, вы запланованные. Девочки, я ж хорошая девочка была всегда. Я знала, что 2 детей это мой обовязок. И просто, что они родились у той час, у той час все, да. Так склалася гістарычна. Гэта не наш падкаст, а наш падкаст «Дочкі-маткі» пераходзіць да наступнай тэмы. Спадарыня Ірына, вось гэтыя самыя трансфармацыі, якія з вами адбываліся. Вось вы кажаце, час зараз такі, эканоміка, усе справы. Я таксама на сябе гэта адчула, што калісьці, калі я пачынала працаваць, мне яшчэ падавалася, што можна прыйсці на працу, мне будзе нейкі заробак падаць на картку раз на месяц, неяк так я буду жыць. Праз пару месяцаў, літаральна месяцаў, апынулася так, што ні халеры гэта не працуе, і трэба, значыць, быць гнуткай, набраць сабе 100-500 праектаў у 1 месяц, каб у наступны месяц, калі будзе 100 праектаў замест 100-500 было што есці. Атрымліваецца, што вось я ўжо падпала пад гэтую трансфармацыю. Але гэты перыяд не першы ў вашым жыцці, калі адбываюцца нейкія трансфармацыі. Я пра што кажу? Вы ж не прыйшлі на завод, каб вас з гэтага завода потым на пенсію і правадзілі ганароба. Вы ў нейкі момант вырашылі быць выкладчыцай. А гэта як так здарылася? Гэта таму, што проста я казала ўжо аднойчы, некалі я ўжо казала пра гэта, што калі жанчына працуе на вытворчасці, у яе жыцця няма увогуле, а ў мяне там нейкія астаткі мазгоў былі, мне хацелася кніжкі там чытаць, там, разумееш, у тэатр хадзіць, а на гэта вообще няма ніякага нічога. Ну і проста дзяцей нават няма калі глядзець. У пэўны час я проста зразумела, што я не магу больш працаваць, не магу. І у той самы час як бы нам далі інтэрнат. Это божий дар просто. І я зразумела, то бок, калі мы ішлі на кватэры, моя зарплата вся ішла на кватэру на аплату. А тут як бы у нас вось інтэрнат, і мы так параіліся з мужам і вырашылі, што все, я буду глядзець дзяцей, бо там дзеці пачалі хварэць просто так. І я застаюся без працы, але гляджу дзяцей. У нас ёсць інтэрнат, то бок мы можам як бы, моя зарплата не так уже востра патрэбна. І таму вось так. Калі мы выбраліся з крызісу такога вялікага з дзецьмі, я знайшла сабе выкладчыцкую працу і вось зразумела, што это тое, што я хачу. Гэта там, дзе я магу працаваць, там, дзе 8 гадзін, гэта не астранамічныя, а акадэмічныя. І гэта як бы так трошкі менш, і мне застаецца больш часу на дом, на сям'ю, на там нешта яшчэ, вось так. То бок акадэмічна гэта значыць 45 хвілін. Да. Умножыць на 8, і 8 у вас ужо такі файны зазор. І 8 не трэба кожны дзень працаваць, то бок 4 акадэмічных гадзіны, это ўжо нармальна, это ўжо там на ставачку выходзіш. Нармальна, а дзе у вас быў корпус? Каля автавакзала. Я ж не ва ўніверы працавала, там другая была установа. Зразумела. Вось бачыце, і таксама не трэба да шорта на І кулечкі. гэта было выйсце. Просто я могла, допустим, я памятаю, як зараз, там дзе-нибудь летом, альбо там у мае, дзеці яшчэ спяць, муж уже на працы, я такая в 7:30 или там 7:15 на троллейбус садишься, до вокзала доезжаешь, 4 там гадзіны лекцыю прочитала, обратно, а дзеці толькі проснуліся. І такія, мама уже адпрацаваўшы, там дзяцей сабрала, там блинчики, не блинчики, на лососяночку, позагорали, покупались. То бок вот гэта было нібыта я увесь час дома, але я уже адпрацаваўшы. Так. І ўжо як бы прынесла капейчыну сябе, ўжо прыемна. Да. Як бы і рыхтавацца да лекцыі можна дома, там калі у цябе борщ за спиной кіпіць, таксама класна. Гэта я зараз успамінаю свае лекцыі на дыстанцыёнцы, акурат калі ў цябе за спиной борщ кіпіць, а ты сидзіш на лекцыі. У цябе ўсё вельмі чынна благародна. Прабачце, я не магу зараз адказаць, у мяне там малако збегла. Вось, то бок вы былі падрыхтаваныя да гэтага выкліку кавідных абмежаванняў яшчэ ў той часы, калі гэта не было мейнстрымам. Да, я была прашараная. Ад беднасці вельмі класна прашариваешься вообще, супер. Вольна выдумку гаразд. Да гэта слуха нашага падкаста. Між іншым, спадарыня Ірына, вы ж пасля выкладчыцкай сваёй працы штосьці не... У мяне яшчэ навуковая праца была, так, да.
не спыніліся і вас яшчэ далей Але гэта панесла. было паралельна, так, паралельна была навуковая праца і выкладчыцкая, вось, бо там у пэўны момант я вырашыла, што ты за выкладчык без навуковай працы, ось, і гадоў 4 ці 5 там я яшчэ сумяшчала такія штукі. А потым вас нейкім чынам занесла ў журналістыку. Гэта Ну, што ўвогуле да, было? да, Вось гэта это была да. трансфармацыя, так трансфармацыя, таму што гэта было не па дыплому абсалютна. Не, ну слухай, ну гэта просто уже, ну, как бы я все зрабіла. Не, я отдала свои пазыкі дзяржаве, то бок дзяржава мне дала бесплатную адукацыю. Слухай, ну ты смеешься, а мне не смешно. Я реально, вот я увесь час, ну, лічыла, што я некому вінавата, што я там не зарабляю столькі, колькі муж, і я павінна дома, значит, дапрацаваць, вось як бы так некі, хоць не грашовы, хоць некі іншы ўнёсак зрабіць. Там, альбо там вось мне далі дыплом бесплатна, я мушу адпрацаваць, но я павінна гэта зрабіць. А ўжо як бы под 45, там, калі я меняла работу, я думаю, ну все, я уже все пазыкі отдала, я там детей народила, там их дипломы нават у детей уже есть, там, и я уже свой диплом адпрацаваўшы, там, и, не ведаю, 25 гадоў сумеснага жыцця мы адсвяткавалі і сфоткаліся, ну все я зрабіла, уже могу куралесіць. Я пошла куралесіць у журналістыку, вось так. А з якіх соображэнняў вы сабе абіралі гэтую сферу? Таксама хацелі проста офіс у цэнтры? Да, офісу у нас увогуле доўга не было ведьмі. Не, ну там як бы просто з грамадскай працай было звязана. І просто сказали, ну напиши там один раз, ну пофоткай, да, я такая фоткаю, там, ну там видосик з ними сниму, ну так заодно напиши яшчэ этой самое, потом ты слушай, журналист приходит до нас в редакцию, ну так все было, ну, попиши, а потом такие, ну давайте мы нормальную редакцию зробим. І якби вот і з того, що було, ми зробили нормальну редакцію. Ну хочеться сказати, говна і палок. Ну, с того, что вот, да, кто от поезда отстал, кто билета не достал, да, и потом мы стали крутыми журналистами и редакторами. Так, і найлепшым я лічу рэгіянальным медыа, таму што самі сябе не пахвалім, ніхто нас не пахваліць. Однозначно. Ну, але як бы вот я ізноў вярнуся до того, что гэта не таму, что я такая крутая, гэта таму, что час мяняецца. Я просто магу зараз гэта асэнсаваць так аглядаючыся. Можа, я адна з першых вось так, не адзіная далёка, але просто гэта выклік для ўсяго пакалення. І мне просто вельмі крыўдна, калі зараз кажуць, о, ты там такая крутая. Да не, я не крутая, ну просто это правда, это от бедности, это от того, что, ну, я, может, трошки там, ну, чуйка некая ёсць такая, да, которая, я просто яшчэ галавой не разумею, а ўжо адчуваю спінным мозгам, што нешта трэба рабіць. Бо вось калі я атрымлівала дыплом інжынера-зваршчыка, гэта была дэфіцытная спецыяльнасць, яны былі вельмі патрэбныя па ўсім саюзе, як бы таму 120 чалавек кожны год інстытут наш рыхтаваў, па ўсяму саюзу адпраўляў. А калі мы выпусціліся, ўжо была Беларусь незалежная. І эти 120 сварщикаў вообще нікому не падалі, нікуды мы былі не патрэбныя, мы былі не запатрабаваныя. Реально, у нас з курса чалавек 3 можа толькі па спецыяльнасці працуе, астатнія там хто куда, хто ў брокеры пашоў, хто на рынок, там хто ў парикмахерскую, хто падлогі мыць. Так. Але ж гэта класіка пакалення проста. У майго бацькі, які скончыў сваю навучальную установу ў 91 годзе са спецыяльнасцю інжынер авіяцыі, была тая ж самая гісторыя, таму што не трэба было столькі авіяцыйных інжынераў, некалькі ўзводаў па незалежнай Беларусі. Ну такі вось, а просто зараз скажу, потым яшчэ это яма дэмаграфічная. І мы зараз просто мусім быць абратна маладымі. Мы разумеем, што вот ніхто не прыйдзе зарабляць нам на пенсію. Все, забудьте такое слово пенсія, няма яго ў нас, да? Асабліва этих вот эмігрантаў, которые думали, что им нечто можно, что они право имеют, да. Казалось, что твари дрожащие. Да, казалось, да. Но вот на пенсию права не имеем. Бо тут мы не поспеем заробить, а там как бы... А там никто не даст. Что было в Беларуси, осталось в Беларуси. Тут как бы такое право. Да, і вот і все, і мусиш бути знову молодим, тобто мусиш глядіти, де ти потрібна, так, де ти можеш мати конкурентну некие там переваги, да, ну все, не маєш права, ну якби імміграція для всіх, і для молодих, і для сталих, але для сталих, якби, ну нема можливості сказати, там, я устал, я мухожук, ні, це не мухожук, тобто і знову збираєшся силами, і становишся ось на одну ступеньку з молодими, і знову починаєш шлях з нуля, да, там, неких зорок. Ну, я с вами не погоджуся ў тым сэнсе, што вы не маладзец, таму што ўсё ж таки вы маладзец. Слухай, это поколение, это не я. Я вам так скажу, спадарня Ірына. Да, гэта да, таксама... я маладзец. Так, гэта таксама пэўнае абясцэньванне, і вось да гэта не я такая, гэта ўсе такія. Слухайце, шмат хто з прадстаўнікоў вашага пакалення, асабліва прадстаўнікоў мужчын, у тыя самыя дэмаграфічныя ямістыя 90-ы проста спіўся.
Ну так, Бывала такое. бывало І такое. жанчынамі такое здаралася, калі яны не маглі сабе знайсці прымяненне. Па-першае, па-другое, шмат хто з прадстаўнікоў вашага пакалення так і засталіся на сваіх заводах, газетах, параходах, значыць, губляць апошнія зубы і сівыя валасы. Хтосьці застаўся выкладаць за 2 капейкі ў тых навучальных установах, а хтосьці ударыўся об пал, абярнуўся сокалам і стаў журналісткай Гродно Лайф. Ну так, так. И я нават это уже не ведаю, баюся как бы казаць, але ж я думаю, што і на гэтым нельга спыняцца. Нельга спыняцца. Я гэтым летам адпачынку ведаеш, што рабіла? Адгадай, працавала. Ну, вы здымалі кіно, Да, наколькі мы ведаю. здымалі кіно. Так, я як бы так прыміряюся да як бы таго, што яшчэ нешта новае можа быць. То бок можна і яшчэ памаладзець, і яшчэ нешта спрабаваць. У мяне есть такое хобі, я сабе кідаю выклікі ўсю дарогу. То бок, нядаўна мяне запрасілі папрацаваць перакладчыцай, а я так-то мусіла быць настаўніцай ангельскай і польскіх моваў, ангельскай і польскіх. Ну так, польскіх моў вялікая колькасць, як вы ведаеце, не тое, што ангельскіх. Карацей кажучы, я мусіла працаваць недзе ў той же сферы, але спадарня Ірына Кітурка вырашыла, што мне і трэба працаваць у той же сферы, мяне радасна адлічыла, і вось я тут. І я падумала, што а чаму б уласна не? Чаму б уласна не паспрабаваць і не паглядзець, што з гэтага выйдзе? Гэта было складана, але ў мяне атрымалася, і я такая проста вось трымаю думку пра запас, што вось у мяне ёсць яшчэ адна нейкая магчымасць. Плюс да таго, калі мне прапануюць штосьці кшталту, спадарня Ірына такая прыходзіць і кажа: «Даша, а можа зробім відэа-падкаст?» І я пагла сказаць: «Блін, я неяк не рабіла ніколі відэа-падкасты, тра-та-та, трэба мне тут яшчэ это пасядзець, свае артыкульчыкі падпісаць». А я такая: «Не, паспрабуем, можа атрымаецца фігня нейкая, но прынамсі будзе весела». І мне падаецца, што вось такія выклікі самім сабе, а не сядзенне ў зоне камфорту, гэта тое, што, ну, па-першае, гэта весела, гэта рэальна, гэта прыкольна, а па-другое, так, это тое, што нас ратуе ад крызісаў, таму што у нас заўсёды 100-500 запасных варыянтаў. Ой, я вельмі радая цябе слухаць. Мне здаецца, гэта не весела, гэта нейкі такі этот... Ну, гэта нейкім інакшым словам называецца, але... Трындзец. Ну, напрыклад, да. Але мне ізноў жа узгадваецца вось гэтыя новыя падыходы, як некалі былі вось новыя там рускія, которые змянілася эканоміка, і яны мусілі неяк па-новаму выдумляць правілы, бо не было правілаў рынкавай эканомікі. Ну, то бок, гэтаксама і мы зараз вот робімся там новымі маладымі, нанова выбудоўваем вось гэтыя правілы, бо непонятно, як жыць. Вот наше пакаленне — это першае пакаленне, которое вось, которому сказали, что камунізму не будзе. Как бы давайте крутить как хочешь, что коммунизма не будет, да? И мы мусим нечто шукать, мы мусим там нечто придумывать, глядеть. И, а вот вы уже такие, так нормально, давайте попробуем и мы. То бок вы уже будете трохи адаптаваныя да таких зменаў, а нам приходится быть, ну тому у нашем поколении это с перекосами. Вот як было у тых новых русских, там то там их пиджаки малиновые, то там это братва там рубится. Там, таксама так. Ну, бо мы на першай лінії, мы не ведаем як, мы робім нейкія глобальныя памылкі, напэўна, і недзе за кошт сябе, недзе за кошт некага выкручваем, да, бо... Але, ну, прынамсі, мы тут сцежку пратоптваем, так. Я тут акурат хацела пажартаваць пра тое, што вы тады сказалі, каб усё было так, як нам абяцалі ў Савецкім Саюзе, я б уже жыла тут з пенсіяй. Я хацела пажартаваць, каб усё было, як нам абяцалі ў Савецкім Саюзе, мы б уже жылі пры камунізме. Ну, але да, штосьці да, ён не наступіў. Да. Ну, добра, на некаторых ён наступіў, будзем шчырамі, але на нашаму сцяне. І сапраўды гэта так, у нас настолькі зменлівы час, настолькі мы мусім увесь час быць гнуткімі, што гэта ўжо ўвайшло ў звычку. То бок, калі я хадзіла ў дзіцячы садок у малодшую школу, у мяне быў інтэрнэт, які падлучаўся праз тэлефон, і каб адкрыць, значыць, старонку з прагнозам пагоды, трэба было чакаць 5 хвілін. Пасля гэтага, калі я была ў сярэдняй школе, у нас раптам з'явіўся інтэрнэт, які дазваляў паволі, але глядзець фільмы і серыялы онлайн, і гэта быў геймчэнджер, таму што сапраўды можна было знайсці амаль што любую інфармацыю вось проста за кошт таго, што інтэрнэт у цябе заўсёды пад рукой. Напрыканцы школы ўжо з'явіўся мабільны інтэрнэт, і ўжо не трэба было, значыць, шукаць той Wi-Fi, падлучацца з камп'ютара і штосьці, каб штосьці там
шукаць і вышукваць, і ты ўжо, значыць, это падпарты штосьці там магла нагугліць ціхонечка. Я ўжо не кажу пра ўсякія гэтыя вашыя тиктокі. YouTube з'явіўся і расквітнеў на маіх вачах, а тикток гэта ўвогуле. Напэўна, як я школу скончвала, ён з'явіўся, і мне падавалася, што тут, ну, ерунда нейкая. Ну, вот зараз этот тренд на тикток пройдзе праз месяц, другі, і ўсе супакояцца. Дарэчы, я памятаю, што тиктокі у нас глядзелі самыя такія адвязныя хіпстары, якія заўсёды наперадзе нейкіх трендаў. Тут ерунда якаясьці. А зараз скажыце, што тикток — это ерунда. Вот, Даша, слухай, я хочу про что у тебя запытаться. А тебе вот, ну, как это, не кринжово вот то, что такие тетки 50 плюс, как я, приходят, тетиры, пробачься, приходят и кажут, а мы там тоже в ТикТоке, там, мы тоже у YouTube, мы так само хотим менять життя, мы вот тут это претендуем на новую молодость. Вот як вот молодое поколение ставится до того, что их подтискают вот этой перестарки, простите, это я про себя, только про себе, только. Чаму гэтыя блогеры лезуць да нас у рэп, спадарня Ну да, Ірына? да, кшталту таго вот так, да. Слухайце, ну, па-першае, я вас не лішу для сябе канкурэнткай. Так, уела, таки, да. Або, Давай, так, я запомнила, давай. Або спадарню Ірыну Кітурку, тому що яна па-за канкурэнцыяй. Ну, конечно, 1,5 миллиона, когда ты это... Ректор ніколі не бздзелаць, Да, як не там. без дел, да. Вось. Да. Угу. Ну, 1,5 миллиона это круто. Я столько не сберу, не знаю, за все життя. Респект. Здымаю свою ведьмарскую шляпу. Вось. Просто у мяне такое адчуванне, што ну, у нас розныя мэтавыя аўдыторыі, мы займаем розныя нішы, і людзі, якія глядзяць цёцю Іру, спадарню Ірыну Кітурку, яны ні пры якіх абставінах не будуць глядзець мяне, нават калі ва ўсім тиктоке не застанецца нікаго, акрамя мяне. Па-першае, па-другое, я не люблю тикток. Я вось той дыназавр, які чалавек лангрыт, мне б які-небудзь артыкул на 10 сторонак, мне б якое-небудзь відэа на 1,5 гадзіны. Вось гэта моя тэма. А сядзець і гартаць, значыць, видосики на 10 секунд, это не мое. Нет, то бок ты не боишься, что вот там ты в какую-нибудь крутую редакцию подаси свое резюме, а побач будзе маё лежать, то бок ты не А, что значит, ну, вы тикток-мейкерка, а я не Не, ну, тикток-мейкерка. ну мало ли на что мы там будем претендовать, я не ведаю, але ну як бы, ну я реально твоя конкурентка становлюсь, хотя уже мела б пойти на пенсию и спокойно кабачки давать на дачу. А я вам так скажу, наконт таго ж тиктоку, так? Паколькі я не люблю тикток, я ім не буду займацца ні пры якіх абставінах. Ну, як Ага, почекай, 50 гадоў прыйдзе, Так. вот прыцісне, а потом пакажу тебе ні пры якіх абставінах, почекай. Ну, не, мы запомнили, сябры, мы запомнили, калі Даша прыйдзе ў тикток, что ты нам принесешь, калі пойдзеш у тикток? Не ведаю, ну абсолютно не мой жанр, не мой формат. Я до таго, што спадарня Ірына, я не прэтэндую звычайна на тыя рэчы, якія мне не адгукаюцца. Не, бывало такое, бывало. Я звычайна на такіх прэсах працавала месяц, потым стамлялася, казала, блин, штосьці я не магу абсалютна пра сябе пераступаць і сыходзіла. Звычайна туды, дзе мне ўсё ж таки падабалася, таму што за месяц уже знаходзіліся вакансіі больш цікавыя. Но гэта я. І мне падаецца, мы не канкуруем, мы просто розныя. О! Угу. То бок ты думаешь, не, як бы зразумела, што на рынку працы нам хопіць месца, таму што маладых мала. А вось калі б ты брала на работу, ты б как взяла? Ты вот самы галоўны рэдактар самага галоўнага беларускага медыа. І да цябе там прыйшла некая коллега 50 плюс, ці коллега мужчына і маладое пакаленне. І яны аднолькава дасведчаныя? Ну, я ж не ведаю, ты редактор, табе... Значыць, прычым я рэдактарка некая такога медыа, якое не нішавае, а... Ну, как бы такого, значит, медыа, да. Слухайце, я бы опять бы их узяла на паўстаўкі. А? Хитрая какая. Молодец, да? Вот выкрутилась. Да. Няхай да обеда одна працую, пасля обеда другая. Паглядзім, што з гэтага выйдзе. Можно я буду раніцай, потому что я жаворонок. Добра. А молодое поколение аккурат это поспать любит до обеда. Ну, да. Супер. Ну, бачиш, все-таки можно допасаваць как бы так, бо як бы запыт працы ёсць. Я недавно рабіла навіну на тиктоку про тое, што у Гродзенскай вобласці не хапае 20 тысяч працоўных. Так чего мы сидим, спадарня Ірына? А мы працуем, а не сидим. Расчелася. Ну так. Каб мы были ў Беларусі, мы б сидели. А паколькі мы працуем, то... І там на кожнага беспрацоўнага 25 вакансій, прикинь. 777 беспрацоўных і 20 тысяч вакансій незакрытых. То бок, ну, вот это демографічная яма, да?
Да. Хаця мне падаецца там такія вакансіі, што гэтыя беспрацоўныя думаюць, я лепей буду апошні кавалак валенка даедаць, Ну, чым пайду працаваць на тыя это вакансіі. даследаванне трэба рабіць, але ў Беларусі адсюль не очень видно. Ну, так нам з вами уже трэба это пад'ехаць пад мяжу ў якія-небудзь крынкі, там значыць забрацца на вышку і паглядзець, там акурат уся Гродзенская вобласць будзе бачная. Ой, ну то бок да, насамрэч зараз на рынку правілы мяняюцца і вось гэтыя сталыя людзі яны застануцца, будуць працаваць, бо змены не будзе, як бы так это как на фронце, да, то бок да апошняга патрона будзем стаяць. Таму што так і просто ну нам трэба неяк з гэтымі маладымі сябраваць і будаваць працоўныя стасункі, а не канкураваць. І вось як бы для мяне зараз вось гэта самае такое такі галоўны самы выклік, бо ну як бы з аднаго боку я разумею, што я прывыкла быць там это я все знаю, да, я тут самая разумная, а нет, а час змяніўся, я не самая разумная. У тиктоку я не самая разумная, я там лох такі педальны, да? А маладыя ведаюць, што там рабіць там і А я не ведаю. Ну а мне там моя коллежанка кажа, там надо то-то, то-то, вот такие-то план, надо такие видосик снять, всякий видосик, там, когда вы прямой эфир проведете. И я такая, ну хорошо, будем стараться, нечто там выучим, да, и этими ручками кривыми, да, и я ж не native, як некоторые. Native user. Native этот digital, да, и я ж увогуле, там, ты кажешь, коли в школу пошла интернет. Я коли в школу пошла, у меня телефона не было, я бегала на почту, 15 копеек кидала, да. Классика, Или там подружкам звонила, алло, там это пожарная. А, что там, у вас вода есть? Как-то не так жартовали, так смешно. Что то вода есть, мыйте ноги, кладите спать. Ха-ха-ха-ха, да, там уже это, там уже, да. Такие у нас были цацки в дзяцінстве, не то что інтэрнэты марудны, ёлкі-палкі. Ну, а трэба зараз з гэтымі вось людзямі разам працаваць. Прекрасно. А я думаю про то, что вы сказали про фронт, про победу. У вас аккурат сукенка цвета хаки. Я не специально. Так вышло, так совпало. Боже, у меня зараз в голове заиграла эта песня «Шар цвета хаки». И я просто вспомнила, что человек, який спевал эту песню, зетнуся нещадно. И я просто, ну, вы кажете, да, молодость моя ўсё змяняецца. Люди, яких мы лічылі, значит, оппозиційнымі і крутымі, становятся зетнікамі. Так само, бачыце, трансформацыі адбываюцца ў людзей у жыцці. Ну так. І вось, ну, так, нема нічога такога, вось, што назаўсёды. І ты просто разумееш, што ты зрабіў крок і не ведаеш куды. І за спіной нічого не засталося, і ўперадзе невядома што. І просто вось дыстанцыя, крок, просто вось, як такая, як это, ад рампы падае святло, вось, і ты адзін. Ну і будзем неяк крочыць у гэтай цемры. Насамрэч, наконт канкурэнцыі, што хацела сказаць, я тут падумала, што ва ўмовах лічбавай эканомікі вось гэтая наша класіка эканамічнай тэорыі пра попыт і прапанову, якія, значыць, перасекаюцца, і вось тут, значыць, гэтая кропка, дзе ўсталёўваецца цана. Яна не вельмі працуе, таму што кантэнт не скончваецца. Вось як бы калі ў краму завезлі 10 пакункаў чагосьці, ну, іх 10 купяць, яны скончацца. А контент ён рэальна бесконцы. Можна яго рабіць яшчэ, распаўсюджваць на ўсіх людзей, хто падыдзе і папросіць. І атрымліваецца, што тут уже і правіла канкурэнцыі не вельмі працуюць. Таму што мы ва ўмовах, асабліва як мы, контент-мейкеры, мы не абіраем на YouTube, ці зараз мы будзем глядзець канал «Абсуждаем», ці зараз мы будзем глядзець канал «Мне таксама не падабаецца». Мы адных паглядзім і другіх паглядзім, калі захочам. Ну, як бы справа не ў тым, што яно штосьці больш дасяжнае, ці штосьці. Справа толькі ў тым, што нам цікава. А калі нам усё цікава, мы ўсё паглядзім. Ой, ну і добра. Я думаю, што просто гэта будучыня, которая ўжо наступіла на нас. Вось, і мы просто ў адзін прекрасны момант сябе ў ёй абнаружылі, і зараз мусім абжывацца. І вось і неяк там з суседзямі сябраваць. Ну, так. Так. А з намі таксама трэба сябраваць. Спадарства, нават калі вы не з'яўляецеся напрамую нашымі суседзямі і суседкамі, трэба падпісвацца на наш канал, ставіць лайкі, званочкі і пісаць у каментарах, у які момант вам давялося ударыцца об пол, абярнуцца сокалам і неяк трансфармаваць сваё прафесійнае жыццё. І калі вы нам раскажаце, колькі разоў да вас прыходзіла маладосць, то мы будзем вельмі задаволеныя, бо гэта проста супер цікава. І Даша сказала, што не ўсе нашы суседзі
суседзі, у лічбе усе нашы суседзі, так што па-суседску абмяркуем. Вялікая лічбавая вёска, ну то ў ёй мы пачуемся і пабачымся. Бывайце, да пабачэння.